Вітаю ўсіх. Здаецца, у мяне больш не будзе атрымлівацца рабіць відэа кожны дзень, штодзённа, таму што зараз цяпер у мяне яшчэ больш працы. Я нават не ведаю, як гэта атрымліваецца, але ўсё ж ўсё добра, але я працягваю чэлендж, я кожны дзень слухаю падкаст, як я і лічыў, у мяне недзе 20, прыблізна 20 хвілін кожны дзень. Звычайна, калі я еду да працы альбо дадому. Вось, кожны дзень вучу некаторыя словы, але гэта ўсё на нейкім пасіўным узроўні. Вось я падумаў, што гэта вельмі важна казаць вам пра гэта, таму вось раблю гэта відэа. Напрыканцы гэтага чэлленджа я зраблю нейкі тэст, альбо не ведаю, як гэта будзе, але ўсё ж. Але ў мяне цяпер розныя іншыя справы, і таму я не магу кожны дзень рабіць відэа. Прабачце, калі вы чакалі, вось неяк так. Арывідэрчы.